Беларусь, Маці моя радзіма, Кляяннуся, вызваляць і бараніцьбе там, дзе знаходжуся зараз І куды прывядзе мяне лёс твайго вызвалення. Біцца да перамогі за твоюва свободу, Як біліся наши троткі з арддынскім прыгнётам маскавітам. Падож Смоленском паломка Пясліта знагнаць, безродных апышников зямель твоих, як гналіваяры вялікага няства літовска і беларускай шлях, касінеры касюшкі і паўстанцы каліновска, жаўнеры народнай рэспублікі і партызаны супраціву, бараніць кров твоёй нацыі, моц твоёй зямлі і боскі дух твоего існавання. хвойных братовую полов На вечере юых нами У боею подпольно. Яхай руки мои стискают срод, Покуль ширецы не скорчить стискавшие сыну твоих. Нехай ляскного затвору не стихая, Покуль труд ми ля крату за спинами героев твоих. Нехай хописями життя, Ка отпомстить за у всех закатованных Схвалтаванных и забитых детей твоих статьь на обляску жех твои у моих вода пу будешь трудноный ту под погою у сердцеца мои жить тобой помеьте за тебе и отродить верить твою беларусь передуивный